Вітаю ўсіх, хто глядзіць мой стрым зараз онлайн. Вітаю ўсіх, хто будзе глядзець яго ў запісы. Это мой першы стрым у жыцці на Ютубе. Я насамрэч не вельмі разумею, як гэта рабіць. Буду набіваць руку, буду практыкавацца. Усё яшчэ няма ў мяне 1000 падпіснікаў на гэтым канале, таму YouTube нават не дазваляе мне стрыміць з тэлефона. Я некалькі гадзін свайго жыцця даў на тое, каб падключыць камеру тэлефона. Да гэтага стрыму мне не атрымалася. Ну, будзе як будзе. Вітаю ўсіх, дзякуй, што зайшлі на мой стрым, дзякуй, што будзеце глядзець яго, дзякуй, што чыталі мае кнігі. Хто чытаў, дзякуй, што глядзелі выпускі першага сезона MBY. Я вось зрабіў гэты стрым, каб падвесці нейкія вынікі першага сезона, каб паразмаўляць з вамі, адказаць на некаторыя пытанні. Мне учора ў інстаграме ўжо у дырэкт напісалі некалькі пытанняў. У асноўным, канешне, яны ўсе датычацца другога сезона і другой кнігі. Вось я бачу ў чаце тут па-польску. Я, на жаль, не размаўляю па-польску, але я зразумеў, што тут маецца на ўвазе другая часць. Ці будзе тэж гісторыя Беларусі ў 20 веку. Я, пэўна, адкажу на ўсе гэтыя пытанні ў канцы стрыма, бо каб зразумець, што такое зрабіць другую частку гэтага праекта, пэўна, спачатку трэба распавесці увогуле гісторыю ўсяго гэтага праекта, як ён атрымаўся, што здарылася падчас таго, як яго рабіў. Можа, гэтая гісторыя будзе нейкім штуршком для вас у вашым жыцці, бо калі нешта у вас не атрымоўваецца, калі вы ўжо жадаеце забіць на ўсё гэта і сказаць: ўсё, гарэну да халеры, не буду гэта рабіць, ужо апусціць рукі, магчыма, гэта будзе нейкай матывацыяй для вас. Бо падчас гэтага праекту я шмат разоў быў у тым пункце, калі я казаў сабе: ўсё лайно, ўсё не атрымоўваецца. Гэта былі страчаныя і грошы, і страчаны час, і мои высілкі, і нічога не атрымліваецца. Таксама я сёння раскажу, колькі ўсё гэта каштавала, увесь гэты мой праект. Гэта вельмі нятанная справа рабіць такія праекты, выпускаць кнігі такой якасці, рабіць такія YouTube-каналы, бо я ўсё, што рабіў у сваім жыцці у гэтым сэнсе, я ўсё зрабіў за свае ўласныя грошы. Я ніколі не сядзеў ні на якіх грантах, ні на якіх датацыях, ні на краўдфандынгах. Усе мае кнігі, усе мае відэа, ўсе зняты за ўсё, што я дастаў з уласнай кішэні, і я не зарабіў на гэтым дагэтуль ніводнай капеечкі не зарабіў, бо нават калі мае кнігі вы пабачыце, прадаюцца зараз вось MBY па $23-24 ў Варшаве, вас можа гэта здзівіць, але я не зарабляю з гэтага ні аднаго цэнта. 30, недзе 25-30% гэта нацэнка ад таго, хто прадае гэтую кнігу, потым выдавецтва, потым тыпаграфія, потым высілкі на выраб гэтай кнігі, і у выніку на гэтай кнізе зарабляюць усе, акрамя мяне ўласна. Я на ўсіх сваіх кнігах не зарабіў ні капейчыны і дагэтуль не зарабляю. На жаль, вось такі шоу-бізнес па-беларуску. Мяне вось пастаянна пішуць у дырэкт, у інстаграме, дзе можна ў Мінску купіць, набыць зараз мае кнігі, а MBY у Беларусі не прадаваўся, гэта дакладна, ніводнага асобніка MBY у Беларусі не было, і я вам не раю не слаць гэтую кнігу ў Беларусь, ніяк увозіць яе ў Беларусь. Вы разумееце, што гэта вельмі небяспечна, вам можа пагражаць вялізны штраф ці нават турма за гэта ўсё. Вы гэта зразумееце. Яна не была дагэтуль, MBY не была прызнана экстрэмісткай, але вы разумееце, што не трэба гэта рабіць. Ад паніковкі да шайбы увесь наклад поўнасцю ўжо прададзены некалькі месяцаў назад. Калі вы можаце знайсці яе, то толькі на нейкіх барахолках, там у Беларусі, напрыклад, au.by ці куфар, я не ведаю, ці ён яшчэ існуе ці не. Ад паніковкі да шайбы поўнасцю прададзена. Огромный тень дождевого червя, биография гурта Нера Дюбель,
засталося каля менш за 20 асобнікаў. У Менску яны былі, шмат асобнікаў было прададзена ў Менску. Я не ведаю, ці ёсць яны зараз у Менску, мне трэба высветліць. Мабыць, яшчэ пара асобнікаў ёсць у Менску, мабыць, наогул іх няма. А у Варшаве, у Янушкевіча яшчэ ёсць каля 20 асобнікаў. Таму, калі вам гэта цікава, то можете звярнуцца туды. Спасылкі для набыцця кніг, і калі вы, можа, жадаеце мне набыць куфаль піва, за ўсе мае высілкі яны у апісанні да гэтага роліку, можете зайти, заданаціць мне пару даляраў ці набыць мае кнігі. Ну ўсё, давайте я вам раскажу, як увогуле з'явіўся MBI і як я яго рабіў. Я, калі выйшла ад панікоўкі да шайбы, я пачаў ужо думаць пра больш глобальны праект, ужо не хацеў больш пісаць пра менскіх панкаў з падваротні, ўжо хацеў зрабіць нешта больш глобальнае. Я вельмі вялікі фанат Леаніда Парфёнова і Намедні. Я не той, што там глядзеў некалі, я пераглядзеў усё, што ён зняў па некалькі разоў і перачытаў усё гэта у кніжным выглядзе. Таму мне вось падабаўся гэты фармат, калі ты выкладаеш гісторыю так, што гэта зразумела усім, нават тым, хто не цікавіцца гісторыяй, і потым гэта яшчэ можна экранізаваць і выдаць у кнізе з прыгожымі малюнкамі, з ілюстрацыямі, з невялікай колькасцю тэкста, калі не трэба чытаць гэтыя талмуды вялізныя, дзе дах у цябе цячэ і ты не зразумееш, што адбываецца. Гісторыя для ўсіх, гісторыя поп-гісторыя, як я называю. І я дамовіўся з выдавецтвам Янушкевіч, з Андрэем Янушкевічам, бо ён выдаў і тры наклады біяграфіі Нерадзюбеля і ад панікоўкі да шайбы. І мы дамовіліся з ім, што гэтая кніга выйдзе ў Янушкевіч выдавецтве. Мы дамовіліся з дзяўчынай, якая рабіла дызайн ад панікоўкі да шайбы, што над гэтай кнігай мы таксама працуем разам. Усё, я завершыў працу над кнігай. Гэта быў, здаецца, студзень 24 года. Я звязваюся з гэтай дзяўчынай, яна мне кажа: ой, у мяне іншыя зараз планы, іншыя справы, там дзеці з'явіліся, ўсё такое, у меня няма часу рабіць гэту кнігу, пашукайце некага іншага. І літаральна праз пару дзён мне тэлефануе Янушкевіч і кажа: мы не будзем выдаваць, маё выдавецтва не будзе выдаваць гэтую кнігу, бо зараз не такі час, каб я выдаваць. Першая версія была на рускай мове. Ён сказаў, зараз не такі час, як выдаваць такія кнігі на рускай мове. Але ў мяне першапачаткова планавалася, што гэта кніга будзе ў двух версіях. Спачатку яна выйдзе па-расейску, потым яна выйдзе па-беларуску. Ужо на тым момант рыхтаваўся пераклад на беларускую мову. І он кажа, не такі зараз час, каб это выдаваць, і вы, Павел, залезлі не ў сваё поле, не ў сваё балота, пішыце пра нефармалаў, пра панкаў менскіх, а вось беларуская гісторыя, яе гэта вельмі такі святы акадэмічны працэс, яго не трэба чапаць. Але ён параіў мне іншага выдаўца, і ўжо літаральна праз 6 гадзін пасля гэтага у мяне ўжо была дамова з іншым выдаўцом. Я яму патэлефанаваў, сказаў, вось у мяне такі ёсць праект, вы яго выдадзіце? Ён сказаў, імгненна сказаў, так, усё, выдаем. Вось ён сказаў адразу, ён адразу ўзяў яго. Першая версія выйшла у Варшаве у фундацыі Цэнтр беларускай салідарнасці. Насамрэч, ЦБС гэта нават не выдавецтва, у іх проста ёсць ліцэнзія на выдаванне кніг, але яны самі па сабе не выдавецтва. І то бок я застаўся без дызайнера, без выдаўца, на якога у мяне былі вялізныя надзеі, бо на той момант, некалькі гадоў назад, Янушкевіч гэта быў, насамрэч, гэта быў такі топ у свеце ўсёй гэтай мас-медыа беларускай літаратуры, бо што ён не казаў, што ён не пісаў у соцсетках, імгненна ўсе беларускія СМІ імгненна гэта расцягвалі на артыкулы, на паведамленні, гэта было ўсюль. То есть я разумею, выдавацца Янушкевіча гэта заўсёды топ, бо калі ты выдаешся ў яго, ты атрымоўваеш гэту масавую падтрымку. Я выдаўся ў ЦБС, усё яны зрабілі добра, але была праблема, што я не атрымаў ніякай мас-медыа падтрымкі. Гэта было вельмі дрэнна. Але мы яшчэ не там, мы яшчэ ў самым пачатку. Мне трэба знайсці дызайнера. Мне даюць кантакты дызайнера, кажуць, вось такі ёсць чувак у Варшаве, крута робіць дызайн. Я ему пишу, вось мне трэба зрабіць такую кнігу. Ён мне прысылае прайс-ліст. Вёрстка і дызайн кнігі 6,5 тысяч еўра.
Гэта не друк кнігі, не літрэдактура, не карэктура, не вокладка, нічога. Просто 6,5 еўра за дызайн і за вёрстку гэтай кнігі. І з гэтых 6,5 еўра 1500 еўра толькі было напісана канцэпцыя выдання, то бок толькі 1500 за то, што ім просто канцэпцыю прыдумалі. Я, канешне, у поўнай прастрацыі ад гэтых коштаў, я не ведаю, што рабіць, бо я помню, за колькі мы рабілі ад панікоўкі да шайбы, і я не ведаю, што мне рабіць з гэтымі коштамі, як можна ўвогуле выдаваць кнігу і колькі яна будзе каштаваць, калі 6,5 еўра толькі каштуе дызайн, сам дызайн. І тут мой сябар з Менску піша, вось ёсць такая дзяўчына, яна зробіць нам за капейчыны. Слухайце, на той момант мы рабілі рэвыданне, вось гэта калекцыйнае Нера Дзюбеля, гэта ўжо трэці наклад, ён ужо выйшаў у цвёрдай вокладцы з прыгожымі ілюстрацыямі, з вельмі крутым дызайнам і ўсё. Спачатку яна нам зрабіла Нера Дзюбеля, потым яна нам зрабіла мне зрабіла AMBY. І гэта было насамрэч вельмі танна, калі мы параўноўваем з тым, што у мяне запрасіў той дызайнер. І вось мы выдаём гэтую кнігу у Варшаве, у Вільнюсе прэзентацыя, я лячу ў Еўропу, я лячу ў Прагу, з Прагі я лячу у Варшаву на прэзентацыю кнігі. І вось за тыдзень да прэзентацыі у нас высвятляецца, што мой выдавец кажа, мы не паспяваем надрукаваць цвёрдую вокладку, бо кніга сама, лісты друкуюцца ў адной друкарні, цвёрдая вокладка друкуецца ў другой. У нас няма часу друкаваць, то бок яна будзе ўжо ў нас недзе праз 2-3 дні пасля прэзентацыі. Як мне рабіць прэзентацыю кнігі без самой кнігі? Мы экстрэмальна хутка робім версію ў мяккай вокладцы. Так з'яўляецца AMBY ў мяккай вокладцы, якога першапачаткова не было запланавана. Не было ў нас AMBY ў мяккай вокладцы, 50 асобнікаў мы друкуем, бо на прэзентацыю трэба нешта зрабіць. І вось я сяджу ў Празе, мне праз адзін дзень трэба ехаць у Варшаву на прэзентацыю кнігі. Мне выдавецтва дасылае фотаздымак і кажа, вось, мы атрымалі кнігу, вось яна, ці добра ўсё. Я трымаю кнігу ў руках, і ў мяне просто шок. Бо у кнізе ўсё добра, акрамя таго, што там няма літаральна назвы кнігі. Вось слова AMBY там няма, там просто пустое месца. Калі яны перараблялі вокладку з цвёрдай на мяккую, назва кнігі неяк згубілася. І вось, калі вы паглядзіце сюды, то гэта назва AMBY, гэта мы надрукоўвалі ў Варшаве каля станцыі метро гэтыя налепкі, выразалі нажніцамі іх, і на кожную кнігу ляпілі гэтыя налепкі, бо кніга была без назвы. Просто было написано Павел Волатович і нічога, і просто пустое месца. І у мяне такі быў шок, і калі я прыйшоў на прэзентацыю кнігі, я бачу, колькі людзей сабралося, і я кажу выдаўцу, а чаму так мала людзей? Ён кажа, вось мы напісалі ў СМІ, мы там Зеркалу напісалі, гэтым напісалі, тым напісалі, ніхто не адказаў. То бок ён першапачаткова, як і я, пэўна, думаў, што вось мы зараз напішам нашым беларускім СМІ, а яны імгненна адрэагуюць, і яны напішуць навіну, вось у нас там выйшла такая кніга, такі унікальны праект, прыходзьце на прэзентацыю, а вось фіглі, нічога гэтага не было, інфапатрымкі было 0, мы сабралі там 15 чалавек, ці колькі прыйшло на прэзентацыю ў Варшаве, продажы пасля таго, як кніга выйшла, продажы амаль што 0. Бо пару кніг у дзень прадавалася. У мяне поўная дэпрэсія. Цяпер колькі ўсё гэта каштавала? Мы выдалі першы наклад 300 асобнікаў, і надрукаваць іх нам каштавала $3,500, толькі друк.
Калі б гэта было 500 асобнікаў, гэта было бы 5000 даляраў. Калі б гэта было 1000 асобнікаў, гэта было бы 7000 даляраў. Зусім кошты выраслі за апошнія некалькі гадоў літаральна ў 2 разы. Паніковку да шайбы мы друкавалі 1000 асобнікаў за 4000, здаецца, даляраў. Зараз гэта 7 з капейкамі. То бок нават нельга параўнаць. Гэта толькі друк. Дадаем выдавецтва, дадаем літрэдактуру, дадаем карэктуру, дадаем дызайн вокладкі, і у нас атрымалася, што сабекошт AMBY кожнай копіі атрымаўся каля 17 даляраў. То бок 17 даляраў гэта сабекошт кнігі, гэта калі прадаваць за 17 даляраў, то мы выйдзем у нуль. Але ж яшчэ у нас ёсць кніжныя крамы, якія прадаюць, яны таксама жадаюць нешта на гэтым зарабляць. Яны дадаюць 25-30% ад сябе. І так у нас атрымліваецца 22, 23, 24 даляры кошт за гэтую кнігу, пры якім я, уласна, аўтар гэтай кнігі, чалавек, які выдаткаваў усе свае грошы на выдавецтва гэтай кнігі, я не атрымліваю ні халеры. 0. Мы прадалі першы наклад AMBY, мы прадалі другі наклад AMBY, амаль што ўжо, я не атрымаў за гэта яшчэ ніводнага даляра. Усё, што я у лепшым выпадку, гэта плюс-мінус вяртаю сабе назад грошы, якія я уклаў у гэты праект. І гэта, не тое, калі я там раблю гэта за грошы ці што. Не, гэта просто такі голы факт. І вось усё, праходзіць месяц пасля выдання, я ў такой дэпрэсіі. Скажыце, калі ласка, чаму назва раману менавіта AMBY? А ў мяне ж у самой кніжцы напісана, што AMBY гэта я беларус, I am BY, па-ангельску I am BY, я BY, я беларус. І in my backyard, на маім заднім двары. І вось я тэлефаную дзяўчынцы, якая рабіла першую частку, якая павінна была рабіць другую частку. Я кажу, напэўна, мы пакуль што тармазім з беларускай версіяй, бо расійская увогуле не прадаецца. То бок, які сэнс рабіць версію AMBY на беларускай мове, калі па-расійску яна не прадаецца. І тут мне людзі даюць такую параду, што калі ўжо няма ніякага руху, цягнік не едзе, трэба нейкая рэклама. Я бяру рэкламу у сайта Зеркала, Тутбай, экс-Тутбай, які раней, дарэчы, пісаў пра мяне, пра мае кнігі бясплатна. І пра «Огромную тень дождевого червя», і пра «Паніковкі да шайбы», вялікія рэцэнзіі былі. І недзе раз 5 ці 6 Зеркала пісала пра мяне, і ўсе разы поўнасцю бясплатна. Зараз Зеркала нічога, ні радка не напіша бясплатна. Я заплаціў за рэкламу на Зеркале, гэта было 200-600 даляраў. Я заплаціў за рэкламу у відэа Мікіты Мелказёрава, у інтэрв'ю з Лёвай Би-2. Карацей кажучы, я заплаціў яшчэ 1200 ці 1300 даляраў за рэкламу сваёй кнігі, каб яна проста прадавалася, бо ўжо яны надрукаваны, ўжо яны ляжаць мёртвым грузам, ужо трэба нешта з імі рабіць. То бок на кожную прададзеную кнігу я яшчэ заплаціў 4 ці колькі даляры рэкламы, каб проста кніга прадалася. Я ўжо выйшаў у мінус. Ужо на гэтай кнізе я не то што не заработаў, не зрабіў нічога, я ўжо атрымаў мінус некалькі даляраў на кожнай кнізе AMBY. Але гэта рэклама спрацавала, на Зеркале у Мелказёрава рэклама спрацавала, за 2 месяцы увесь наклад быў выкуплены. І тады мы вырашылі надрукаваць беларускую версію. Беларуская версія, гэта дададзім яшчэ, колькі мы дададзім? 1000 даляраў каштаваў новы дызайн, 800 даляраў каштаваў пераклад на беларускую мову, яшчэ карэктура 200 даляраў, то бок яшчэ дададзім 2000 даляраў да ўсяго гэтага. Для таго, каб выдаць беларускамоўную версію, трэба было дадаць яшчэ 2000 даляраў зверху. Я нагадваю, гэта ўсё мае ўласныя грошы, ні капейкі я на гэтым не зарабіў і ні капейкі я нікога на гэта не папрасіў. За гэта я атрымаў вялізную падзяку ад нашых незалежных СМІ, якія пра кнігу худа-бедна пасля шмат
вот такого тыркання шматразовага напісалі нешта, а пра YouTube канал увогуле не напісалі нічога. І вось я сяджу пасярод усяго гэтага і не ведаю, што з гэтым усім рабіць. Але ў мяне ўсё роўна ёсць ідэя выдаць відэаверсію. І тут я размаўляю з дзяўчынай з Белсата, якая жыве ў Вільні. Яна кажа: слухай, калі ты хочаш рабіць відэаверсію, ну ты прыязджай, пэўна, ў Літву, бо тут даволі гэта танна, ну не танна, але у параўнанні з іншымі краінамі даволі нармалёвыя такія кошты. Я задумаўся, я тэлефаную сваёй сяброўцы, якая жыве ў Вільні, якая займаецца гэтым, кажу: у цябе ёсць нейкія падвязкі там па студыях нейкіх? Яна кажа: так мы з мужам гэта робім, мы табе можам гэта ўсё зняць, прыязджай, мы табе ўсё гэта знімем. І я кажу: колькі? Я ўжо чакаю, што яна там вылупіць мне там нейкія там мільёны. І яна кажа: мы табе за $2,500 здымем увесь праект. І я кажу: вау, гэта круто. Ну, то бок я літаральна разумею, колькі ўсё гэта каштуе зняць і змантаваць. І я кажу: што насамрэч знімеце за гэтыя грошы? Она кажа: так, знімем. Я ўсё говорю: все, я лячу у Вільню, мы літаральна жонкай праз месяц бярэм квіткі, ляцім у Вільнюс, і за 3 дні здымаем у студыі гэты праект. Усе выпускі былі зняты за 3 дні. Я сяджу перад камерай, чалавек, які ніколі раней не здымаўся для YouTube-канала, з нулём досведу. Я не ведаў, што гэта здымаецца ў поўнай цемры, што на цябе зверху будуць такія 2 вялікія лампы свяціць у вочы, што трэба паміж гэтых ламп яшчэ чытаць гэты маленькі тэкст, які па-беларуску ідзе з хуткасцю, і ты павінен глядзець у адну кропку, каб у цябе вочы не бегалі чытаць гэты тэкст, гэта твой уласны тэкст, але ён хутка бяжыць, і ў цябе вочы ад гэтых ламп вялізных, якія цябе слепяць, просто кроў з іх ідзе з гэтых вачэй. І мы працавалі як не ў сябе. Мы 3 дні сядзелі на гэтай студыі днём і ноччу літаральна. 25 гадзін мы адснялі за 3 дні. Гэта было нерэальна. Я ледзьве прытомнасць там не страціў. Але мы адзнялі ўсе гэтыя вось эпізоды 90-х. І дзякуй вялікі людзям, якія прыйшлі на студыю, падтрымалі. Гэта Александр Памідораў, па-першае, які прыйшоў, наваліў нам вялізную колькасць гісторый. Саша, як увайшоў у гэты працэс, мы ўжо кажам: Саша, ўжо ўсё, ідзі, нам трэба здымаць далей. І ён праз 5 хвілін вяртаецца і такі: не, я яшчэ ўспомніў, у мяне яшчэ ёсць гісторыі, здыміце мяне, а потым можа недзе выкарыстаць. Памідораў гэта унікальны чувак, у яго столькі гісторый, і Памідораў у мяне прысутнічаў у ўсіх 3 маіх кнігах. Гэта вялікі крытык маёй творчасці, як ён мяне разносіў за біяграфію не Радзюбля, як ён мяне разносіў за панікоўкі да шайбы. Тут он уже маленька стаў больш добры. Алексей Маузон, адміністратор гурта не Радзюбель, яму дзякуй, ён жыве у Вільнюсе за той, што знайшоў час. Леслі Найф, вакаліст Гадстауэр, таксама. Я з ім, дарэчы, з адзіным нават не быў з ім знаёмы, я просто напісаў: Леслі, вось я такі-то, такі-то. У мяне ёсць YouTube-канал, якога нават яшчэ няма, ён толькі будзе, яго яшчэ няма, гэтага YouTube-канала. Прыйдзіце, калі ласка, распавядзіце, як Гадстауэр прыязджаў на Пепсі Зігіт. Ён такі: окей, добра, калі прыходзіць, што рабіць, што казаць. Все. Ёсць таксама і не вельмі прыемныя гісторыі, як, напрыклад, Вінцук Вячорка. Я яго запрасіў, каб ён расказаў там пра БНФ у 90-х. Не вельмі атрымалася прыемная у нас размова. Як вы бачыце, Вінцук Вячорка да праекта не дайшоў, але ён... Мне не спадабалася, як ён са мной размаўляе, і мне не спадабалася яго адносіны, але гэта, пэўна, у іх, так сказаць, generational, пакаленческая. Вельмі шкадую, што не з'явіўся ў маім праекце Зянон Станіслававіч. У мяне ў апошні момант, калі мы ўжо рабілі монтаж, у траўні, здаецца, у мяне прыйшла гэта геніяльная ідэя, што трэба тут ужо ў Нью-Йорку знайсці Пазняка. Я з ім персанальна, я яго ведаю, мы бачыліся апошні раз 11 гадоў назад, але год назад ён мне нечакана
тэлефанаваў, я быў у шоцы, што яго ўвогуле захаваўся мой тэлефонны нумар. І я захацеў запрасіць Пазняка, і каб ён усе даў каментары і наконт таго, як ён з'ехаў з Беларусі, наконт таго, як раскалоўся БНФ і як ён удзельнічаў у выбарах 94-го года. Мне здаецца, гэта было бы просто бомба, гэта был просто бы супер дадатак, але на жаль, Зянон у той час быў у Варшаве і мы гэтага зрабіць не змаглі, на жаль. Можа, потым калісьці мы зробім яшчэ нейкі праект, у мяне ўсё ёсць надзея, што я з Зяноном Станіславовичам нейкі праект замучу. Вось, і таму, калі выйшла беларускае выданне, натуральна, што я зрабіў? Я выкарыстаў усе грошы, якія былі атрыманы за продаж кніжак з першага выдання, і дакінуў яшчэ пару тысяч $, і выдаў беларускае выданне, пра якое не напісаў ніхто з наших СМІ, якія любяць пісаць там пра Заронка, пра Вольгу Бондарову кожны дзень любяць пісаць, што яна ела, што яна казала, пра ўсіх розных кольчатых чарвей любяць пісаць, пра што загодна, толькі не пра тое, што робяць людзі да беларускай гісторыі, беларускай культуры. І вось, калі мы зараз падлічым, колькі я натуральна аддаў за ўсе вось гэтыя за кнігі MBY, за YouTube проект, у мяне атрымалася крыху больш за $10 000, калі я гэта падлічыў. Калі б я быў Юрой Дудзя, тут быў так чын-чын, тут быў такі губы чын-чын, $10 000. Усё гэта каштавала з уласнай кішэні, поўнасцю некамерцыйны праект, не атрымаў ніводнай капейкі за яго. Калі вам спадабалася гэта гісторыя, вы можете клікнуць на спасылку, на одну спасылку, ці купіць, набыць сабе ў калекцыю адну з маіх кніжак, якія у вас, калі у вас яшчэ няма, ці заданаціць мне на келіх піва, на Buy Me Coffee. Я вось кофе, натуральна, каву не п'ю, таму можна заданаціць мне на піва. Давайте почитаем, што вы мне пішце. Скажыце, калі ласка, чаму, ты ўжо чытаў, пачаў ты працу над другой часткай кнігі. Я пачаў працу яшчэ зімой гэтага года, але потым яна неяк стапарнулася. Я ўжо пачаў пісаць вось другі том, 2006-2019 год, але потым неяк натхненне знікла, і яно ляжыць вось там на стале не дапісанае. У мяне яшчэ вось я бачу тут у Інстаграме ёсць пытанне, чаму Павел, а не Павел. Гэта такі трыб'ют Пашы Северынцу з Маладога фронта. Калі я яшчэ быў малы, я хадзіў на сходкі Маладога фронта, і Паша Северынец, тады яму было там 22 гады, ці колькі, ён себе называў Павел Северынец, вот праз А. І я нават, мне настолькі гэта версія Павел спадабалася, што я ў школе нават падпісваўся, мне звуць Павел Валатович, Павал. І у мяне быў роспіс у школе, я пісаў Вал, вялізнымі літарамі, у меня такі акронім быў. Вось мне яшчэ чалавек напісаў учора ў Інстаграме вялізны пост, вялізны каментар у дырэкт. Калі яго так скараціць будзе, хто ты такі, каб крытыкаваць Сергея Ціхановскага. Мяне гэта вельмі пазабавіла. Па-першае, я не вельмі зразумеў, чаму трэба быць кімсьці, каб крытыкаваць Сергея Ціхановскага. Мне здаецца, любы чалавек мае права крытыкаваць Сергея Ціхановскага. Па-другое, я вельмі быў рады, калі Сергея выпусцілі з турмы, як за ўсіх беларускіх палітзняволеных, якіх выпускаюць. Але прабачце, Сергей Ціхановскі не палітык, ніколі ім не быў і наўрад ці калісьці ім стане, бо яго няма ніякага разумення, як размаўляць з людзьмі, няма ніякага разумення, што трэба казаць услых, што не трэба казаць услых. Ён блогер, ён шоумен, на ім вось адклалася тое, што ён у рэжыме інкамунікада 5 гадоў прасядзеў у турме, але прабачце, палітык з яго ніякі. Гэта просто адказваю, калі гэты чалавек зараз глядзіць мяне, просто адказваю, чаму вось я это самае так напісаў учора. Што датычыцца цяпер галоўнага пытання, якое самае было папулярнае, калі будзе другі сезон, калі будзе другая частка кнігі. Іх, па-першае, трэба напісаць, гэта першае, а па-другое, трэба зняць, гэта другое. І гэта мы нават не кажам пра грошы, якія трэба вялізныя грошы у гэта ўсё бухаць. Грошы, насамрэч, не самая вялікая праблема у ўсёй гэтай гісторыі, як вы зразумелі. Грошы я як-небудзь знайду, калі ў мяне будзе такое жаданне, каб зняць і напісаць.
Праблема ў падтрымцы. Праблема падтрымцы, бо я калі запусціў свой канал MBY у траўні, да, яму ўжо колькі 4 месяцы, я не атрымаў ніякай падтрымкі звонку. Калі ты робіш канал з нуля пра беларускую культуру, пра беларускую гісторыю на беларускай мове, і ты не атрымліваеш ніякай звонку дапамогі, то ён так і застанецца нейкім падпольным каналам для некалькі соцень прыхільнікаў гэтай творчасці. Як я паглядзеў па статыстыцы Ютуба, у мяне зараз атрымаўся такі, я б не сказаў фан-клуб, але гэта база каля 1000 чалавек, якія глядзелі кожны выпуск до конца по статыстыцы Ютуба. Гэта 1000 чалавек недзе зацаніла ўсё. Але гэта вельмі добра насамрэч, я нічога не кажу, але гэта насамрэч вельмі мала. Гэта вельмі мала ў параўнанні з тым, колькі я чакаў будзе. Такі праект, яму трэба некая вонкавая дапамога. Яму трэба рэпосты, яму трэба артыкулы у мас-медыа, бо без гэтага ўсяго ён так і застанецца нікому невядомы у падвале. Ён будзе сядзець у падвале, тыя ж самыя некалькі соцень чалавек будуць глядзець раз за разам гэтыя выпускі, новых людзей не будзе з'яўляцца. Па статыстыцы у мяне было толькі 1,5% гледачоў з Літвы. Ці можна гэта сабе ўрадзіць? У Літве якая вялізная беларуская дыаспара зараз. Вялізная. Напэўна, там трэцяя ў свеце зараз. І ніякіх праглядаў няма з Літвы. То бок у Літве нават не ведаюць пра гэты канал. З Варшавы так, там 12 ці 13%. Я бачу трафік з Варшавы. З Літвы няма ніякага трафіка. Калі нашы шаноўныя мас-медыа не будуць пісаць нічога пра гэты праект, то бок пра яго ніхто і не зразумее, і не даведаецца. Я хачу сказаць вялікі дзякуй усім, хто падтрымліваў мой канал. Гэта Еўрарадыё, гэта адзінае СМІ, якое з усіх падтрымлівала мой YouTube-канал. Часта яны пісалі пра яго, рабілі спасылкі. Нават у спутнікавай версіі Еўрарадыё, наколькі я ведаю, наколькі Паша Свердлаў мне казаў, мои выпускі круціліся. Таксама Сіан, крама Кірма.ш, вялікі дзякуй ім за тое, што прасоўваюць мой прадукт, за тое, што дапамагаюць прадаваць мае кнігі ў Польшы. Жнівень, бренд адзення Жнівень, у нас з імі была калабарацыя. Я у сваіх відэа некалькі разоў з'яўляўся ў іх цішотках, пиздец мастацтву і Make Беларусь заебись again. Мне яны вельмі падабаюцца, яны мне іх падаравалі, я іх нашу і в такім простым жыцці. Яны таксама зрабілі мне падтрымку. Дзякуй Жніўню за гэта. Дзякуй Ігару і Беларускаму інстытуту публічнай гісторыі. Таксама вялізны дзякуй гэтаму тэлеграм-каналу, што ён кожны раз ён рабіў таксама рэпосты, расказваў пра мае выпускі. Гэта ўсё вельмі важна для мяне у адсутнасці гэтай падтрымкі з боку мас-медыа. Гэта вельмі для мяне зараз важна. Дзякуй усім маім гледачам, хто мне ставіў лайкі, хто пісаў добрыя каментары, хто мне пісаў у лічку на інстаграме, што я набыў вашу кнігу, што я што там мне пішуць яшчэ. Калі часапіс другой часткі будзе ахапляць перыяд з 2006 по 2019, гэта ўжо атрымліваецца анонс трэцяй часткі імбая часопіс да 20. Ведаеце, першапачаткова так і планавалася. Гэты праект так і рабіўся, як тры тамы. Першы том, ён ужо выйшаў, другі том будзе 2006-2019, і трэці том уже будзе 2020 і далей. Гэта было у мяне першапачаткова ў галаве, каб гэта ўсё ў 3 тамы нашай найноўшай гісторыі ўлезла. Рэальнасць пакуль што такая, што толькі у нас ёсць адзін том, і мы яго нават не экранізавалі до конца, бо калі я прыехаў у Вільнюс, мы хацелі насамрэч зняць усё до 2005 года. Знялі толькі до 2000 года, бо у нас не хапіла літаральна часу. Гэта праект высветлілася, што ўсё не так хутка робіцца, як гэта было ў нас у галаве, і
хлопцы Маша з Сергеем з таго боку яны думалі што гэта будзе хутчэй здымацца. Я думаў што таксама гэта будзе хутчэй. Ведаеце у чым была асноўная памылка? Маю кнігу калі ты чытаеш яе пра сябе можна прачытаць недзе за 4,5 гадзіны. Калі хутка чытаеш па-беларуску, не звяртаеш шмат увагі на фотаздымкі, на малюнкі, за 4,5 гадзіны MBY можна прачытаць. Але я калі пра гэта думаў, я не ўсведамляў, што калі ты чытаеш у голас, а не пра сябе, гэта будзе марудней недзе ў 2-2,5 разы. Ты гэту кнігу у голас не прачытаеш за 4 гадзіны. У голас яна чытаецца недзе за 9-10 гадзін, калі я чытаць у голас. Таму працэс такі быў марудны, таму мы не паспелі зняць. Прынамсі, я веру, спадзяюся, што мы знімем да 2005 года, як мінімум, увесь проект до конца мы доб'ем. 2001, 2, 3, 4, 5. Вось такая гісторыя майго гэтага проекту хэштег MBY, як мы яго здымалі, як мы пісалі, колькі было непрыемнасцяў там, колькі было перашкод, хто нам дапамагаў, хто не дапамагаў. 7 чалавек, уключаючы мяне, 7 чалавек працавалі над гэтай кнігай. На жаль, нікога не магу агучыць услых, бо амаль што усе яны зараз жывуць у Беларусі. Нікога не магу назваць. Вось які у нас часы. 7 чалавек працавала над гэтай кнігай, і толькі маё прозвішча гэта адзінае, якое вы можете пабачыць на гэтай кнізе. Усе сядзяць у Беларусі, і ўсім ім жадаю, каб усё было добра, і сядзіце ціхенька і жывіце доўга і шчасліва. Над самім відэаверсіяй праекта працавала, здаецца, 5 чалавек, таксама нікога, на жаль, не магу услых назваць імёны. Такі у нас вось зараз часы. Будзем чакаць астатнія 5 выпускаў відэарамана. Цярпення вам ды натхнення. Дзякуй вялікі вам за гэта. Дзякую всім гледачам, дзякую всім, хто глядзеў гэты стрым са мной онлайн, дзякую усе, хто будуць глядзець яго запісу. Вялікі вам дзякуй. Для мяне гэта насамрэч вельмі важна. Усе гэтыя гады, што я займаюся гэтай пісьменніцкай дзейнасцю, што я вось свае 3 кнігі напісаў, зняў гэты праект, для мяне заўсёды было гэта вельмі важна. Фідбэк. Не проста, што людзі паглядзелі і забыліся, а тое, што вось чалавек паглядзеў і напісаў нейкі каментар, што вось мне вось гэта спадабалася, гэта не спадабалася. Нават тыя каментары ад Грамар Нацыі, маіх любімых, якія вось ты гэта слова не так вымавіў, там націск не там, не ў гэтым месцы ты паставіў. Мне заўсёды гэта смешна, але гэта таксама там не трэба пісаць Сярэдняя Азія, толькі Цэнтральная Азія. Як ты можаш называць Зянона Станіславовича Зяноном? Это вельмі панібрацкае хамства і ўсё такое. Дзякуй вялікі, што паглядзелі гэты стрым. Калі у вас ёсць нейкія пытанні, вы можете, і калі вы не глядзелі яго онлайн, вы можете напісаць іх у каментарах. Я паспрабую адказаць персанальна кожнаму. Ці будзе другі том, ці будзе другі сезон MBY, гэта ўсё толькі Бог ведае. Спадзяюся, скажу так, спадзяюся, што будзе. Пажывем, пабачым. Вялікі дзякуй усім, да пабачэння.